Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння выпуску. Павысіць эфектыўнасць работы і адказнасць кіраўнікоў. На пасяджэнні райвыканкама падведзены вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця Маладзечынскага раёна за першае паўгоддзя. Крэатыўныя і са свежымі ведамі. Маладыя спецыялісты прыступілі ў жніўні да работы ў розных калектывах раёна. Увага, дзеці! Спецыяльны комплекс мерапрыемстваў праводзіцца Дзяржаўтаінспекцыяй у Беларусі з 25 жніўня па 5 верасня. Нарошчваць аб'ёмы, папаўняць бюджэт і павышаць эфектыўнасць работы. На пашыраным пасяджэнні райвыканкама разгледжаны вынікі сацыяльна-эканамічнага развіцця раёна за першае паўгоддзя. Бягучы год, як і минулы, для суб'ектаў гаспадарання выдаўся няпростым. Практычна ўсе калектывы ў той ці іншай ступені сутыкнуліся з цяжкасцямі ў сваёй дзейнасці, якія звязаны са знешнімі эканамічнымі і сацыяльнымі фактарамі. Але нягледзячы на гэта, ёсць пэўныя станоўчыя вынікі. Выкананы два мэтавыя паказчыкі сацыяльна-эканамічнага развіцця с 4 доведенных. Номинально начисленная среднемесячная заработная плата в текущих ценах к соответствующему периоду 2024 года возросла на 118,5%. Совокупное поступление доходов в бюджет района в текущих ценах составили 115,2% к соответствующему периоду прошлого года. Не достигли запланированного уровня в 102% по показателю инвестиций в основной капитал в сопоставимых ценах, рост которого за 6 месяцев составил 101,6%. Показатель норматива снижения затрат на производство и реализацию продукции за январь-март 2025 года составил 0,2% при задании минус 0,5%. З індыкатыўных паказчыкаў павялічыўся рост таваразвароту, выраслі і аб'ёмы будаўніча-мантажных работ. А вось у аграпрамысловай сферы зменшылася вытворчасць жывёлагадоўчай прадукцыі. Таксама вышэйшым са знакам мінус за запланаваныя лічбы аказаўся і каэфіцыент бягучасці кадраў. За першае паўгоддзя рэалізаваны два праекты па ўстаноўцы сонечных панеляў на Радашковіцкім керамічным заводзе і пашырэнне вытворчых магутнасцяў у філіяле «Качка ферма нумар 1» у Ляхновічах. Намінальна налічаная сярэднямесячная зарплата за 6 месяцаў склала 2197 рублёў. Выкананы мэтавыя паказчыкі ў сферы энергазберажэння. Разам з тым, некаторыя арганізацыі дапускаюць затаварванне складаў гатовай прадукцыяй, зніжаюць аб'ёмы вытворчасці, несвоечасова пагашаюць крэдытарскія запазычанасці. Фактически в каждой отрасли есть те или иные проблемы, но есть еще время, чтобы напряженно поработать, их исправить. Важно всем наметить направление, где необходимо принять дополнительные меры. Основная задача – повышать эффективность работы, повышать модернизацию для того, чтобы имеющимся трудовым потенциалом обеспечивать дальнейший устойчивый рост экономики. Также необходимо забывать о работе по вовлечению в хозяйственный оборот неиспользуемых объектов недвижимости и не только включенных в графики и перечни. Аграрыі Мінскай вобласці намалацілі больш за 2 мільёны тонн зерня з улікам рапса. У параўнанні з мінулым годам павялічылася і ўраджайнасць. Гэты паказчык складае 48 цэнтнераў з гектара. Свой дастойны ўклад у агульны каравай уносяць і маладзечынскія хлебаробы. Жніво завяршаецца. Намалочана ўжо больш за 71 тысячу тонн хлеба. Летась гэты паказчык складаў 63 тысячы тонн. Усе гаспадаркі адсеялі рапс. Пад яго адведзена ў раёне 4700 гектараў. А на гэтым тыдні сяльчане прыступяць да сяўбы азімых зерневых культур пад ураджай будучага года. Будаўніцтва кватэр і дамоў для грамадзян застаецца адным з галоўных накірункаў сацыяльнай палітыкі Беларусі. Прычым многія катэгорыі насельніцтва маюць і рэалізоўваюць сваё права на дзяржаўную падтрымку пры ўзвядзенні жылых памяшканняў. У нашым раёне за першае паўгоддзе за кошт усіх крыніц фінансавання пабудавана і ўведзена ў эксплуатацыю амаль 19 тысяч з паловай квадратных метраў жылля. Гадавы план 55 тысяч квадратаў. Як жывеш, малады спецыяліст? У жніўні працоўныя калектывы розных сфер дзейнасці сустракаюць учарашніх выпускнікоў вышэйшых, сярэднеспецыяльных і прафесійна-тэхнічных навучальных устаноў. Тэму працягне наш карэспандэнт. Ксенія Пакладок пасля заканчэння Маладзечынскага дзяржаўнага медкаледжа імя Залуцкага атрымала спецыяльнасць медыцынскай сястры і працуе зараз у хірургічным аддзяленні першай паліклінікі горада. Работа патрабуе і ўвагі, і адказнасці. Урач пракансультировал пацыента, прызначыў лячэнне, а медсястра выконвае ўсе патрэбныя маніпуляцыі. А яшчэ патрэбна правільна весці дакументацыю, вывучыць санэпідрэжым, шмат новай інфармацыі, шмат прыбораў, з якімі вучышся працаваць, асвойвацца на новых
новым месцы работы дапамагае старшая медсястра хірургічнага аддзялення Анжаліка Міколіч. А тым часам хутка закончыцца і першы месяц самастойнай работы. Все пациенты, неважно, они с больницы или вот просто приходят на прием к хирургам, врачам, либо травматологам, мы все делаем перевязки. Не в зависимости от того, сложные это перевязки или же какие-то более-менее. У людей всегда по-разному. Достаточно много их здесь. Всех обслуживаем, чтобы у всех все было чистенько, красивенько. Снимаем швы, какие-то делаем манипуляции, обрабатываем раны. Стараемся все сделать для людей, чтобы им было комфортно и чтобы у них раны побыстрее все заживали. У першую паліклініку «Маладзечна» прыйшлі працаваць і аднакурснікі Ксеніі Пакладок. Толькі яны маюць у дыпломах кваліфікацыю фельчар-акушэр, памочнік урача. У аддзяленні агульнаўрачэбнай практыкі нумар 1 самастойна вядзе прыём пацыентаў Яна Гарошка. Яна выпісвае рэцэпты і накіраванні ў лабараторыі на аналізы, адправіць на неабходныя абследаванні, змерае артэрыяльны і вочны ціск, паставіць папярэдні дыягназ. Пасля прыёму ў паліклініцы патранаж хворых на дому. Из родственников у меня мама раньше работала медицинской сестрой, сейчас она тоже работает в сфере здравоохранения, так сказать, только она немного поменяла профессию на контролер медицинского оборудования. Мне на выбор профессии просто так получилось как-то. Колледж находился в моем родном городе, я тут жила, выросла и решила пойти работать фельдшером, помощником врача. Работаю я уже 20 дней. Первый мой день прошел, хорошо, очень хорошо принял коллектив, хорошие сотрудники, все объяснили, показали, научили. Вот уже я веду сама самостоятельно свой прием. Лейла Гаджизаде з чырвоным дыпломам закончыла Маладзечанскі медкаледж, але ўпэўнена ў адным – медыцына – гэта тая сфера, дзе вучыцца патрэбна ўвесь час. Уласным вопытам дзеліцца з Лейлай і Алінай Жыўлюк іх старэйшая калега Вераніка Куляшова. У сімуляцыйным цэнтры каледжа і на практыцы ў медустановах сённяшнія маладыя спецыялісты вучыліся многаму, але весці прыём пацыентаў самастойна – гэта зусім іншая справа. У сярэднім памочнік урача прымае за змену 10-12 чалавек. Мой рабочий день разделяется на две половинки. Первые 4 часа и вторые 4 часа. Первую часть дня я провожу на приеме, а вторую часть я уделяю пациентам время на участке. На прием приходят разные пациенты разного возраста, от молодых до пожилых людей. У каждых людей свои запросы. Некоторым нужно пройти медкомиссию, некоторым выписать рецепты. На прием пациента выделяется 15 минут, и если у пациента сложные случаи, то мы обращаемся за помощью к врачу общей практики. Сёлета ў першую паліклініку «Маладзечна» прыйшлі ў статусе маладых спецыялістаў 5 урачоў, 5 памочнікаў урачоў і 1 медыцынская сястра. Яны ўжо пазнаёміліся з калегамі і пачалі сваю працоўную дзейнасць. В поликлинике номер 1 организовано наставничество, закреплены за молодыми специалистами опытные сотрудники, которым оказывают консультативную помощь, проводят с ними обучающие занятия по организации работы, по знанию нормативных документов. Они знают, куда им обращаться, помощь оказывают не только наставники, но и сотрудники всей поликлиники. И, конечно, мне как руководителю хотелось бы, чтобы молодые специалисты закрепились в нашем структурном подразделении. Мы прилагаем к этому все усилия, обеспечиваем жильем. Если такое необходимо, то они обращаются у нас в комиссию по жилью, подают документы и будут обеспечены, соответственно, жильем. Также молодые наши специалисты получают соответствующие выплаты, которые положены им по законодательству. Алла Маркелова, Дмитрий Пятёнок, МКТБ. Нарад маладзечанскага аддзела аховы выязджаў на мінулым тыдні ў вёску Баяры Цюрліўскага сельвыканкама. Там у жылым доме нумар 75 спрацавала трывожная сігналізацыя. Было зафіксавана задымленне дома. На месца здарэння прыбылі 4 разлікі выратавальнікаў ГРАНС. Узгаранне лакалізавана, пацярпелых няма. Папярэдняя версія – кароткае замыканне пры рабоце бытавога электрапрыбора. Спецыялістамі праводзіцца праверка.
21 августа в 20 часов 22 минуты поступил сигнал тревоги из охраняемого дома. По прибытию было установлено возгорание дома. Незамедлительно доложили в дежурную часть, обесточили дом, уточнили, находятся граждане в доме, либо же нет. Оцепили территорию охраняемого дома до прибытия РУЧС. По прибытию расчета МЧС был предоставлен беспрепятственный проезд к дому. Была оказана помощь в развертывании пожарного рукава, а также локализации пожара. Увага, дзеці! Спецыяльны комплекс мерапрыемстваў праводзіцца ў Беларусі з 25 жніўня па 5 верасня. Яго мэта – папярэджанне і прафілактыка дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам непаўналетніх. Асаблівая ўвага супрацоўнікаў Дзяржаўтаінспекцыі будзе накіравана на захаванне хуткаснага рэжыму вадзіцелямі, правіл перавозкі дзяцей і праезду нерэгуліруемых пешаходных пераходаў. Таксама напярэдадні новага навучальнага году інспектары ДАІ наведваюць працоўныя калектывы, каб нагадаць дарослым пра іх адказнасць за бяспеку малышоў і падлеткаў на вуліцы. Выкананне правіл дарожнага руху павінна стаць нормай паводзін для бацькоў. В период проведения мероприятий водителю необходимо помнить о том, что на всех транспортных средствах при движении в светлое время суток необходимо включать ближний свет фар, либо ходовые дневные огни при их наличии. Быть максимально внимательным, особенно вблизи детских учебных учреждений, пешеходных переходов и дворовых территориях. За нарушение данного требования в отношении водителей применяется административная ответственность в виде штрафа до 3 базовых величин. Трафейнае паляванне на лася, аленя высакароднага і лань у перыяд гону пачалося ў Беларусі з 20 жніўня. Дазволеныя спосабы здабычы, ружейны з засады з падыходу на працягу сутак. А крыху раней адкрыўся летні-асенні сезон на вадаплаўчую і балотную дзічыну, акрамя гусей. Паляванне ў Беларусі рэгулюецца заканадаўствам. Таксама прэтэндэнты на атрыманне дзяржаўнага пасведчання на права палявання ўжо ведаюць аб абноўленым парадку праходжання спецыяльнага паляўнічага экзамена. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы!